Вітаем вас пасля летняга перапынку. І працягваем добрую традыцыю нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрий Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. І гэтым разам у праграме. Пачуем мелодыі святочнага горада Владзіміра Тоўсціка на персанальнай выставе народнага мастака Беларусі. Акунемся ў святочную атмасферу тэатральнага фестывалю «Белая вежа». Далучымся да ўрачыстасцей, што распачалі юбілейны 70-й сезон тэатра юнага гледача. Павіншуем нацыянальна-акадэмічны тэатр імя Янкі Купала са 105-годдзем. Завітаем на прэм'ерны паказ нацыянальнага кінапраекта «Нашы сімвалы». Узгадаем, як прайшоў дзень беларускага пісьменства ў Лідзе. Даведаемся ў пераможцы нацыянальнай літаратурнай прэміі Вадзіма Баравіка пра яго дэбютную кнігу. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. І пачнем з прыемнай навіны. 68 выдатных спецыялістаў з розных сфер дзейнасці уганараваны высокіх дзяржаўных узнагарод. Сярод іх і годныя прадстаўнікі сферы культуры. Адпаведны ўказ падпісаў прэзідэнт краіны на гэтым культурным тыдні. Так, медалём Францыска Скарыны ўзнагароджаны Людміла Зямцова, Сергей Мядзведзеў, Наталья Громова і Ірына Данілюк. Медалём за працоўныя заслугі адзначана Алла Шаходзька, а ордэнам Францыска Скарыны Ігор Алоўнікаў. Мы віншуем прадстаўнікоў культуры з заслужанымі ўзнагародамі і жадаем творчага плёну. Мінск і Гомель учора адзначылі дзень горада. Маштабнае свята ў гонар 958-годдзя беларускай сталіцы прайшло з вялікім размахам. Жыхарам і гасцям прапанавалі як шэраг актыўнасцей пад адкрытым небам, так і тэматычныя экспазіцыі, што расказваюць пра гісторыю і сучаснасць горада-героя. Сярод іх выстава графікі Міхаіла Чэпіка «Восеньская саната», што разгарнулася ў мінскай гарадской ратушы. Увазе наведвальнікаў у горад-героя 1950-х, пачатку 70-х гадоў. Аўтар прапануе наведвальнікам прагуляцца па сваім творчым маршруце. Пачынаецца дарога ад опернага тэатра, дзе ён працаваў пасля заканчэння вучылішча, і да самай пенсіі. Прайсціся ўздоўж Свіслачы міма дома пад шпілем і тэлевежы. Адтуль зусім блізка да круглай плошчы, дзе можна адпачыць на лаўцы каля парка Горкага, а потым з новымі сіламі рухацца па праспекце да плошчы Якуба Коласа. І так до самого ботаничного сада. Я думаю, что для минчан это станет настоящим таким подарком к Дню города, потому что, придя в Минскую ратушу, они здесь могут погрузиться в такой Минск середины 20-го столетия. Минск с уже исчезнувшими местами, ландшафтами, зданиями. У мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага да Дня горада Мінска прэзентавалі выставу «Мелодыі святочнага горада». Гэта персанальная экспазіцыя народнага мастака Владзіміра Тоўсціка. Будучы вядомым партрэтыстам, ён выяўляў як класікаў Рушчыца і Малевіча, так і сучаснікаў, напрыклад, на карціне «Мая акадэмія». На ёй можна ўбачыць калег па акадэміі мастацтваў, дзе Владзімір Тоўсцік працуе паўстагоддзя. Это мой друг, это мой соратник, однодумец, и поэтому для меня очень приятно быть здесь, на этой выставке. И то, что мы с ним знакомы давно, я думаю, где-то уже больше 30 лет, то, что он делал и делает сейчас не только для культуры живописной Беларуси, но еще и учебной, так как из рук Тоўсціка, из-под его крыла вышло много-много талантливых студентов. Элементы партрэта ёсць і ў калажах, прысвечаных гораду. У адной карціне аўтар можа аб'яднаць уражанні ад дзясяткаў мястэчак, якія наведаў. На першы план выходзіць недакладнасць, як на фатаграфіі, а хутчэй фантазія мастака. Па-перше, как покойник Ващенко казав, что я сельский, а ты городский, то в сенсе я. Ну вот город для меня родима. То есть я тут в третьем поколении Минчук. Так. Маштабна адзначылі і 883-ю гадавіну Гомеля. Цягам тыдня абласны цэнтр жыў у рытме фестываляў, канцэртаў і спартыўных актыўнасцей. Фестываль паркура і гала-канцэрт харэаграфічнага мастацтва «Сожскі рытм», 30-й міжнародны фестываль «Рэнесанс гітары» і турнір па спартыўных бальных танцах «Залатая рысь». Брэст на гэтым культурным тыдні сустракаў гасцей і удзельнікаў 29-га міжнароднага тэатральнага фестывалю «Белая вежа». Тэатральны ваяж аб'яднаў 29 калектываў 6 краін. Публіцы прапанавалі разнастайную жанравую палітру ад камедыі, драмы і меладрамы да эксперыментальных, пластычных і музычных пастановак, а таксама спектаклі тэатра лялек.
На пляцоўках форуму знайшлося месца для смелых сцэнічных эксперыментаў. Адзін з такіх прапанаваў брэсцкі акадэмічны тэатр драмы. Гаспадары свята прапанавалі па-новаму паглядзець на радкі Пушкіна ў пастаноўцы «Моцарт і Сальеры». Па сюжэце два вялікія кампазітары сутыкаюцца ў творчым супрацьстаянні. Месцам падзей становіцца празрысты куб. Замкнёная прастора адсылае да шматграннасці маленькай трагедыі. Яе публіка літаральна разгледзела з усіх бакоў, дзякуючы спецыяльнай схеме глядзельнай залы. З новага ў гісторыі і трэці герой. Это, наверное, действительно тень каждого человека, как в каждом гении есть злодей. И вопрос Пушкина, вопрос пьесы. Совместимы ли злодейство и гениальность? Ну, как мне кажется, иногда очень даже и совместимы. И вот эта тень, она преследует каждого. Тень зависти, тень сомнения. Слова «Сонца рускай паэзіі» прагучала і з падмосткаў брэсцкага абласнога тэатра «Лялек». Тут са спектаклем у Лукамор'я выступіў краснадарскі краявы тэатр «Лялек». У руках кубанскіх майстроў сцэны паэма Русланы Людміла стала адначасова сном, гульнёй і казкай. Рэжысёр прапанавала арыгінальнае прачытанне рускай класікі праз акцэнт на месцы дзеянняў. Адсюль і назва пастаноўкі. Лукамор'е на падмостках становіцца своеасаблівай мяжой паміж светам рэальным і выдуманым. Сама ж гісторыя засталася без змен. Мы старались показать и этот эпос, и весь масштаб, но при этом не уходить прям в какой-то прям что-то эпохальное. У нас сохранилась сказочность, у нас сохранилась вот этот момент волшебства, вот этой пушкинской истории, вот какой-то магической составляющей всех его почти произведений. Трупа новага драматычнага тэатра прывезла на падмосткі сапраўдную здзелку з д'яблам, з народным каларытам. Спектакль камедыі адкрыў свет гратэску і гумару. У цэнтры сюжэта селянін Дзёмка. Мужык скардзіцца на цяжкае вясковае жыццё, поўнае бытавых клопатаў. У процівагу сумнай працы персанажа становяцца яго вельмі эмацыйныя адносіны з жонкай. Аднойчы галоўны герой пакрыўдзіўся на першага чалавека Адама за сваё няпростае становішча. У гэты момант і з'яўляецца антаганіст, чорт. Ён прапануе Дзям'яну пайсці ў заклад. Нячысты мае арыгінальны характар, у гэтай гісторыі увасабляе не толькі спакусника. В этом есть такое обаяние, такой азарт, молодость. И он, понимаете, в каком-то смысле даже скромный. В этом он безумно обаятельный. И я вижу, что у зрителей к нему какое-то сочувствие проявляется, потому что он вроде бы всех изводит, по идее, а тут все его изводят. Упершыню да фестывалю далучыўся драматычны тэатр «Вярэлк». Артысты з Арменіі прадставілі нацыянальную паэзію. Іх спектакль заснаваны на паэме вялікага армянскага пісьменніка Аванеса Туманяна. Яго твор распавядае пра штурм персідскім шахам крэпасці, якая знаходзілася пад уладай князя Татула. Абарона была непрыступная, але вораг знайшоў слабасць кіраўніка ў асобе яго жонкі. Яна здрадзіла свайму мужу, паверыўшы змадлівым песням засланага паэта. Хоць сюжэт і заснаваны на гістарычных падзеях, героі апісаны абагульнена, і акцёрам прыйшлося самім напаўняць вобразы. Я хорошо знаком с историей, знаю, как правили разные цари нашей истории. И как бы я тоже являюсь армянином, и мой собственный ген во мне помогает мне, а также знание истории, воплотить в жизнь вот этот персонаж. Калектыў з Алматы паказаў беларускай публіцы нацыянальную гісторыю пад акампанемент поп-музыкі. Музычная драма «Улпан» заснавана на аднайменным рамане Габіта Мусрэпава. Яго галоўная гераіня валявая і каларытная выходзіць замуж за пажылога бая. У гэтым шлюбе адбываецца станаўленне дзяўчыны як мудрай жонкі, якая яго кахае. Пазней яна змяняе свайго мужа на пасадзе кіраўніка аула. Драма мае глыбокія карані і абапіраецца на гістарычныя факты. Нягледзячы на гэта, пастаноўшчыкі пастараліся зблізіць імпрэсу з маладой аўдыторыяй праз сучасную музыку. Этот трек из Марии Керри, он как бы для нас является как чудом. В корне это там же как бы у нас ассоциация осталась, что как что-то чудесное происходит. Соответственно, сцена рождения, мы применяем этот трек, адаптируем под наш казахский лад. И чтобы сам смысл в корне, сама идея, сверхидея оставалась.
У Брэст завітала і каманда Магілёўскага абласнога драматычнага тэатра з прэм'ерай мінулага года пастаноўкай гульцы. Спектакль паводле п'есы Мікалая Гогаля нарадзіўся з эскіза, прадстаўленага ў межах іншага тэатральнага фестывалю «Март-Кантакт». Ператварыў гэты ўдалы творчы эксперымент у паўнавартасную частку рэпертуару Даніил Сухаў. Рэжысёр падышоў больш свабодна да сцэнічнага чытання рускай класікі. Адсюль і арыгінальнае вызначэнне жанру, містычны трылер і камедыя абсурду. Кульмінацыя жа форуму «Белая вежа» стала традыцыйная цырымонія ўзнагароджання. Беларускі дзяржаўны маладзёжны тэатр на гэтым тыдні распачаў свой юбілейны 40-вы тэатральны сезон адразу дзвюмя прэм'ерамі мінулага сезона. На вялікай сцэне паказалі меладраму «Старэйшы сын» паводле п'есы Александра Вампілава ў пастаноўцы Тацяны Аксёнкінай. А ў малой зале прайшоў пластычны спектакль «Крохкасць» харэографа Александры Буяльскай. Гэта гісторыя пра самае галоўнае, пра чалавека, пра яго ўнутраны свет, пошукі сябе, непазбежнасць змен, каханне, памылкі і сустрэчы, якія з часам складаюцца ў асобу і фарміруюць лёс. Фактически смысл как раз в том, что в каждой сцене, в каждом каком-то моменте любой человек найдет себя. И это спектакль про нас, про вас. Вот, про то, как мы проживаем жизнь, какие мы были в детстве, какие мы есть сейчас, какими мы можем стать. Нацыянальным балетам «Купалле» адкрыў на гэтым культурным тыдні 55-й сезон беларускі дзяржаўна-акадэмічны музычны тэатр. Пастаноўка звяртаецца да старажытных каранёў гэтага летняга свята. Харэограф-пастановшчык загадкавага спектакля Сергей Мікель. Галоўны балетмайстар класічнага балета імкнуўся адлюстраваць на сцэне сувязь прыроды і чалавека. Кожная з'ява увасабляе пэўную стыхію. Я не ставил задачей поставить, чтобы это было опора на народный танец, всем известный Лявонихи, к примеру, да, польки, так как это родилось позднее, нежели появился сам этот обряд и само празднование Дня летнего солнцестояния. Остановились на том, что это будет современный балет, что мы будем использовать классическую основу, но современной хореографии в этом тоже много. У тэатры юнага гледача на гэтым тыдні стартаваў 70-й тэатральны сезон. Афіцыйна свой дзень нараджэння калектыў адзначыць 17 верасня. Распачаў юбілейны сезон спектакль «Палачанка», нацыянальны праект, прысвечаны памяці драматурга Алексея Дударова і былога мастацкага кіраўніка калектыву Андрэя Андросіка. А напярэдадні там прадставілі трагедыю паводле п'есы Уільяма Шекспіра «Макбет» у пастаноўцы Тацяны Самбук. У дзень адкрыцця юбілейнага тыдня свой музычны сюрпрыз падарылі тэатру і яго наведвальнікам маладыя артысты з Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі і Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Міхаіла Глінкі. А студэнты Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў на некалькі гадзін ператварыліся ў мімаў і на працягу ўсяго свята стваралі сапраўдную казачную атмасферу. Все кроется в его названии. Театр юного зрителя. Потому как театр в целом – это не столько зрелище, это воспитание, образование. И театр юного зрителя, в частности, собственно говоря, вот эту вот миссию и несет – воспитание, образование нашего подрастающего поколения. Падарунак да юбілею цюга падрыхтавала і Нацыянальная бібліятэка Беларусі. Супрацоўнікам прыйшла ідэя не толькі расказаць, але і паказаць, як ствараўся і чым жыў гэтыя гады тэатр. Вынікам карпатлівай працы стала літаратурна-дакументальная выстава «Тэатр, дзе нараджаюцца мары». Работая над концепцией, мы определили, что у нас будет два раздела – страницы истории и репертуарная хроника. Репертуарная хроника распределена по десятилетиям, то есть мы отдельно показываем 50-е, 60-е и доходим до 2025 года. Мы искали материалы повсюду, и мы их нашли. В первую очередь в нашем богатом фонде 13 миллионов. Выстава была створана сумесна з Нацыянальным архівам Беларусі, таму сярод фотаздымкаў і яскравых касцюмаў тут можна ўбачыць і каштоўныя дакументы. За кожным з іх свая непаўторная гісторыя. Представлены документы еще о неделе, московской неделе театра юного зрителя. Когда Белорусский театр юного зрителя приехал в Москву, раскуплены были все билеты, абсолютно был огромный аншлаг. И говорили, что театр юного зрителя белорусский ничем не уступает московскому театру юного зрителя.
Выстава «Тэатр, дзе нараджаюцца мары» зацікавіла экспанатамі не толькі гледашоў, але і рэжысёраў, якія прыехалі ў Мінск для стварэння сумесных праектаў. Нашему театру, где я служу главным режиссером, нам 95 в этом году, и мы это будем отмечать в конце октября, и я смотрю и учусь в чем-то, как, собственно, можно сохранять и показывать, и формировать историю театра для того, чтобы было видно вообще, что происходило за эти 70 лет. Цифры эти состоят из огромного количества человеческого творческого труда, из артистов, режиссеров, художников, которые здесь работали. И вот эта выставка, самое, мне кажется, ценное, что в ней есть, мы видим богатство культуры этого театра, сколько всего здесь происходило. У гэты святочны вечар адбылося ўрачыстае ўзнагароджанне тых, хто кожны дзень працуе на карысць тэатра. Время бежит так быстро, молниеносно. Вот мне кажется, я вот только-только была молодой артисткой, только переступила стены этого театра, и был 40-й юбилей тогда, и было очень радостно, потому что впереди была вся жизнь, творчество, мечтания. И вот уже 70. Для сваіх гледачоў Цюх таксама падрыхтаваў сюрпрыз. Напярэдадні юбілею можна было ўбачыць прэм'еру шекспіраўскага «Макбета». За падрыхтоўку спектакля ўзялася рэжысёр Тацяна Самбук. Раней да «Макбет» беларускія рэжысёры ставіліся з асцярожнасцю. Віною таму не толькі містычнае павер'е, але і складаны глыбокі сэнс, закладзены ў п'есе. Это, правда, самый сложный для меня материал, который только был. Я привыкла ставить про любовь, я привыкла ставить про отношения, я понимаю, как это все, но это слишком глобальная тема, настолько глобальная, что все мы под ее тяжестью действительно пригибаемся. И нам было безумно тяжело, чтобы просто, не просто, точнее, рассказать, да, какой-то сюжет Шекспира, а чтобы это было больно, понятно, и чтобы зритель что-то почувствовал. У новым сезоне у афішы тэатра з'явіцца каля 4 навінак. Наступная прэм'ера ўжо для юных гледачоў. Сейчас Татьяна Самбук поставит «Ежик в тумане», потом обязательно оригинальная новая сказка, она уже в продаже, «Ау, Дед Мороз», в постановке Анны Джамилашвили. Потом к нам приедет белорусский режиссер, который уже стал российским, Игорь Казаков, и он поставит для нас национальный проект, потому что мы не забываем о том, что мы чтим и белорусскую культуру, и белорусский язык, поэтому это будет спектакль на белорусском языке. Пачалі 70-й юбілейны сезон з легенды пра каханне па п'есе Алексея Дударова «Палачанка». Рэжысёрам гэтай работы таксама стала Тацяна Самбук. П'еса была скарочана. На першы план выйшла гісторыя кахання наўгародскага князя Ўладзіміра і полацкай князёўны Рагнеды. У зале на старце юбілейнага тыдня аншлаг. Але гэта не сюрпрыз ад гледачоў, а хутчэй добрая традыцыя. А сёння свой дзень нараджэння адзначае найстарэйшы тэатр краіны – Нацыянальна-акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы. Урачыстасці з нагоды 105-годдзя пройдуць ва ўстанове заўтра. Да знакавай даты адкрылася сумесная выстава з Нацыянальным архівам Беларусі, які прадстаўляе унікальныя даныя, звязаныя з гісторыяй развіцця Купалаўскага. Упершыню ў шырокай публіцы паказаны характарыстыкі і аўтабіяграфіі, напісаныя рукой артыстаў. Рэдкія архіўныя дакументы таксама расказваюць пра дзейнасць тэатра ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Падрыхтаваў да 105-годдзя падарунак і тэлеканал «Беларусь-3» праект «Мой Купалаўскі», які раскажа пра тэатральныя прафесіі, што заўсёды застаюцца па-за сцэнай. Гэта кураўцы, мастакі, асвятляльнікі, грымёры, касцюмеры. Першы выпуск можна будзе ўбачыць ужо 20 верасня. А пра прэм'еры, што з'явяцца ў афішы 106-го сезона, тэатры, што пакажуць спектакль на купалаўскай сцэне ў рамках вялікіх гастроляў, і дзе, ў сваю чаргу, выступяць артысты Купалаўскага ў наступнай размове. Александр Викторович, Купаловский отмечает свое 105-летие. Вот когда вдумываешься в эти цифры, как-то так мурашки бегут, потому что представляешь, вот как давно первые зрители пришли на спектакль, и с тех пор жив дух этого театра. Действительно, если подумать, через что прошло учреждение, тех людей, которые связаны с деятельностью театра, режиссеры, различные драматурги, актеры. И сегодня те постановки, которые у нас в текущем репертуаре, они продолжают сохранять те традиции, которые были приняты в нашем театре.
и быть интересным театром для современного зрителя. В качестве примера тот же самый спектакль «Павлинка», она на протяжении больше, чем 80 лет, все равно актуальна для нашего белорусского зрителя. Сегодня мы, тот коллектив Купаловского театра, от простой уборщицы, от дворника до артиста, да, которого мы все знаем, да, наши уважаемые народные, заслуженные, все артисты, мы создаем новую историю текущего, настоящего трудового коллектива. Но ни в коем случае мы не забываем про ту историю, которая была раньше. А знаете, я вот сейчас подумал, это же тоже традиция театра «Белорусская мова». И ограничивает ли это посещаемость туристами? Могу предположить, что есть определенные, скажем так, барьеры языкового восприятия тех слов, но они оправданы. Но вместе с тем сегодня наше художественное руководство, наша режиссерско-постановочная группа, они нацелены на подбор именно такого материала, который бы очень был легок для восприятия обычного зрителя. Неважно, белорус он или нет. Для нас важно интуитивно понятный текст с исторически правильным белорусским словом. А, кстати, как часто гастролирует труппа театра, как часто приглашают со спектаклями такими, так сказать, даже экзотическими для той же России? Мы с вами прекрасно понимаем, что век технологий, и сегодня можно осуществить техническое решение для озвучивания на ином, даже любом другом языке. Поэтому, в принципе, барьеров как таковых нету. Важно найти технический путь решения для того, чтобы это было комфортно зрителю. Ну, а с точки зрения вот различных гастролей, то мы прекрасно понимаем, что сегодня, 2025 год, это год 80-летия нашей Великой Победы. И, конечно же, вот последний выезд, это был в Ростов-на-Дону, одном из лучших спектаклей нашего театра. Это «А зори здесь тихие», да, Бориса Васильева, который поставил Дмитрий Акимов в Ростов-на-Дону. Весьма хорошие отклики, отзывы. И когда наблюдаешь за зрителем, интуитивно все понятно и доступно. Вот вы, кстати, вспомнили Дмитрия Акимова, еще и Сергей Федотов. Это режиссеры, российские режиссеры, спектакли которых уже так хорошо вошли в афишу театра. Насколько тесно вы сотрудничаете с российскими коллегами? Планируете ли еще какие-то новых каких-то режиссеров для нас приглашать? Конечно же, этот сезон будет удивлять. И нацелены мы, конечно, на белорусскую драматургию, потому что национальный театр, мы затронули наших режиссеров, да? Это те мастера, которые могут грамотно оформить по всем, скажем, театральным законам, да, и поставить качественный спектакль для нашего белорусского зрителя. Российским режиссером как работаете с белорусским? Очень комфортно. Он также хорошо понимает значение слов, поверьте. В рабочем процессе никто из наших, ни артистов, ну, артисты, они все белорусы, да, и никто из режиссерско-постановочной группы не стесняется даже спросить, а что это значит слово. Мы двигаемся. Главное — это конечный результат. Может быть, есть в театре какие-то такие особые вещи, к которым относятся с таким пиететом каким-то, которые напоминают об этом первом году жизни театра? Документы очень много, таких разных, интересных. И в течение 106-го сезона мы будем раскрывать их потихонечку для того, чтобы было интересно для наших обычных зрителей. И я очень признателен оказанию содействия нашему национальному архиву нашей Республики Беларусь. И вот мы вот с ними открыли выставку, где будут представлены интересные архивные документы по нашему театру. И я очень горжусь, то, что мы документально можем подтвердить о том, что в нашем театре сидел Янка Купала и просматривал спектакль, и занимался работой по выпуску спектакля. Благодаря совместной работе с Домом Купалов мы можем ряд мероприятий творческих и продолжить в 106-м сезоне. И у нас много есть планов, которые комплексно затрагивают не только работу Купаловского дома, но и исторического музея и других учреждений культуры, направлены сегодня на просвещение наших зрителей, в том числе на нравственное воспитание. А планируются ли какие-то гастроли гостевые, когда в стенах театра
вы будете встречать какие-то театральные известные труппы, интересные какие-то постановки. Ну, например, вот в рамках фестиваля «Победа», который у нас недавно был в мае месяце, в рамках развития сотрудничества Александринский театр к нам приезжал. Ну, конечно же, ярким событием в 106-м сезоне и, в принципе, для нашей театральной общественности это, конечно же, будет национальная театральная премия. Громкое событие для нашей театральной общественности, где будут подведены лучшие результаты за пару лет. Сімвал яднання грамадства і пераемнасці гістарычных традыцый. 17 верасня наша краіна будзе адзначаць Дзень народнага адзінства. Тэматычныя мерапрыемствы з нагоды свята ўжо распачаліся на гэтым тыдні. Так, у кінотэатрах краіны адбылася прэм'ера дакументальнага фільма з элементамі ігравога кіно «Нашы сімвалы» студыі летапіс нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Карціна складаецца з двух частак – дзяржаўны герб Рэспублікі Беларусь і дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь. Кінадыялогія раскрывае новыя і малавядомыя факты пра нашы сімвалы. Па сюжэце унікальныя звесткі знаходзіць група зацікаўленых школьнікаў. Праз прызму дзіцячага ўспрымання гледачам прапануюць убачыць, як ствараўся і мяняўся герб, якія сімвалы ў сабе ён нясе і якія таямніцы захоўвае. Мы не брали историю герба, то есть историю всех гербов. Иначе нам надо было начинать с Полоцкого княжества, и это все, мы бы погибли. Поэтому мы взяли исключительно историю современного герба, почему он выглядит именно так, а не как иначе, и все его элементы имеют свою историческое отсылки более чем 100 лет. Вот, поэтому мы акцентировались на этом. И на последних корректировках герба, которые произошли в 2021 году. Песня «Душа народа». Так называется выстава, што адкрылася на гэтым культурным тыдні ў Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь. У назву пакладзены словы Рыгора Шырмы, што стварыў харавую капэлу, якой сёлета споўнілася 85 гадоў. Экспазіцыя знаёміць гісторыяй калектыву. Наведвальнікі могуць убачыць асабістыя рэчы, фотаздымкі і дакументы ўдзельнікаў капэлы. Побач з экспанатамі размешчаны QR-коды, з дапамогай якіх можна паслухаць запісы выступленняў калектыву розных гадоў. Экспозиционно пространство разделено на несколько частей. То есть, естественно, мы не могли не сказать несколько слов об основателе капеллы Григория Романовича Ширмы, поскольку он являлся не только талантливым дирижером, композитором, но и также фольклористом, краеведом, который с юных лет собирал белорусские народные песни. Если посчитать в общем и в целом, сколько было, собственно говоря, этих записей, гармонизаций, статей по хоровому дирижерству и исполнительству, эта цифра будет достигать около 5000. Горад Ліда Гродзенскай вобласці учора адзначыў свой 702 дзень нараджэння. А на мінулых выхадных там усёй краіны раскрывалі прыгажосць мелодыі беларускага слова. Там прайшоў 32 дзень беларускага пісьменства. У рамках свята можна было пазнаёміцца з новымі кніжнымі выданнямі, сустрэцца з літаратарамі, журналістамі, выдаўцамі, паслухаць выступленні паэтаў і пісьменнікаў, творчых калектываў і выканаўцаў, а таксама прыняць удзел у навукова-практычных канферэнцыях. У наступным годзе Дзень беларускага пісьменства прыме Магілёўская вобласць. Касцюковічы ўжо распачалі падрыхтоўку да літаратурнага свята. А зараз прапануем узгадаць фестываль пісьменства ў Лідзе вачыма карэспандэнта Алеся Мойскага. На ростані шляхоў, дарог, абвеяных паходным пылам, народ навекі наш збярог крыніцу мудрасці і сілы. Таким вытоком для Валентина Таўлая, які напісаў гэтыя радкі, была і Ліда, сталіца пісьменства. Давайте паглядзім на яе вачыма паэта. Каля дома, у якім жыў Валентин Таўлай у 1939-41 годах, падчас свята адкрыўся інклюзіўны арт-аб'ект – скульптура Рычарда Грушы «Верабейкі» па назве першага верша паэта. Мерапрыемства прайшло пры ўдзеле кіраўнікоў Гродзенскага аблвыканкама, Міністэрства інфармацыі і культуры, прадстаўнікоў духавенства, дыпламатычнага корпусу, пісьменнікаў і жыхароў Ліды. Пасля шматлікая дэлегацыя гасцей накіравалася знаёміцца са святочнымі пляцоўкамі. Я думаю, что многие из вас смогли удивиться, сколько у нас белорусских писателей, белорусских поэтов. Кто-то пишет детективы, кто-то о любви, кто-то история, кто-то о войне, кто-то детские книги. И все это издается. Издается при поддержке государства, республики, регионов и так далее. Великолепные издания, красочные. Это обрастает тем, что ребята, в том числе молодые художники, делают иллюстрации к этим книгам. Пасля адкрыцця скульптуры Верабейкі была праведзена экскурсія па доме музея, дзе госці даведаліся, што згаданы верш паэт стварыў у 9 гадоў. Большасць жа твораў ён вытрасаў з памяці, бо яны былі напісаны ў затачэнні за падпольную дзейнасць у заходняй Беларусі. Некаторыя мемарыяльныя рэчы, як сцізорык, якім карыстаўся аўтар, сёння перададзены ў музей.
Дом Таулая быў адкрыты ў 2010 годзе, 15 гадоў назад. Вось 22 верасня мы адзначым 15 гадоў. Вось мы яшчэ маладыя музей, да. Ну, а сам дом, сам будынак мае гісторыю. У 1926 годзе збудаваны. Ну, калі верыць гэтым звесткам, да, згодна. Так што наступны год юбілей самога будынка. Валянцін Таўлай у канцы жыцця працаваў намеснікам дырэктара музея Янкі Купалы ў Мінску, куды яго паклікала цётка ўладзе. Таўлай сустракаўся з песняром яшчэ падчас вучобы на літфаку БДУ, а пасля, калі таго выбралі дэпутатам адлічаны і прыехаўшы, класік захварэў, Таўлай набыў, падарыў галошы Івану Дамінікавічу. Не дзіва, што імя Янкі Купалы носіць раённая бібліятэка. Да дня пісьменства яе ўпрыгожыў мурал з выявай народнага паэта, а таксама адкрыўся арт-квартал. Ад прадзедаў спакон вякоў нам засталася спадчына, дзе падрыхтаваны шэраг актыўнасцей для гостей. В Лидской районной библиотеке проходит круглый стол, посвященный 80-летию Великой Победы, в котором принимают участие сотрудники Национальной библиотеки, сотрудники Гродненской областной научной библиотеки имени Карского. Поднимаются вопросы памяти Великой Победы, рассмотрелись разные проекты, программы, посвященные этой теме. Дом Таўлая – гэта філіял Лідскага гісторыка-мастацкага музея, жамчужына якога, безумоўна, з'яўляецца абарончы замак Кастэль. У межах свята пісьменства там прайшоў дзень сярэднявечнай культуры ў Лідскім замку. Госці пабачылі рыцарскі турнір у лепшых традыцыях Вялікага княства Літоўскага ад клуба гістарычнай рэканструкцыі «Евойт» з Мінска. Все жадаючыя, якія сёння прыйшлі да нас у госці, могуць прымерыць даспехі, памерыць, пайграць у сурсо, пахадзіць на сярэднявечных лыжах, пастраляць з лука, пакідаць тапары. То есть акунуцца ў тую атмасферу, якая была ў сярэднія векі. Злічаны звязаны лёс не толькі Валянціна Таўлая, але і класікаў Францішка Багушевіча і цёткі, а таксама нашых сучаснікаў Віктара Праўдзіна і Ірыны Богданович. Многія літаратары завіталі на дзень пісьменства. Гэта магчымасць выступіць са сваімі творамі і проста сустрэцца з калегамі на фестывалі кнігі і прэсы, дзе былі прадстаўлены ўсе абласныя аддзяленні Саюза пісьменнікаў. А таксама разгарнуўся горад майстроў, куды прыехалі і прадстаўнікі Беларускага саюза майстроў народнай творчасці з Магілёва. Традыцыйны магілёўскі інструмент ці распаўсюджаны па ўсёй Беларусі? Не, это наш именно... Ваша распрацоўка? Да. Мы распрацовали и зробили его. И просто прокручиваем? Да. Крутим. Насупраць Лідскага гісторыка-мастацкага музея адкрылася адноўленая кнігарня «Кніжны свет», дзе цяпер можна набыць не толькі выданні з творамі такіх землякоў, як Валянцін Таўлай, але і навінкі айчынных выдавецтваў. Меня здивило, что столько школьников подыходило, видать, организованно подыходили и неорганизованно подыходили до книжных полиц, до тех стендов, где распаўсюджваліся книги белорусских письменников. Ну и, конечно же, книжный свет. Кнігарня абноўленая, кніжны свет – это таксама ўражлівая падзея увогуле для нашай белкнігі, дзяржаўная кнігагандлёвая арганізацыя для Міністэрства інфармацыі краіны і, конечно ж, для ўсіх, хто хоча распаўсюдзіць сваю кнігу. У самім музеі лічане маглі не толькі ўбачыць вырабы шклозавода Нёман і карціны з выявамі Ліды, але і сустрэцца з народным пісьменнікам Беларусі Мікалаем Чаргінцом, народнымі артыстамі Марыяй Захарэвіч і Эдуардом Ханком. Мы показываем, что основой культуры и театральной, вот как Мария Георгиевна Захаревич, и как Эдуард Ханок, и как другие направления искусства, все-таки порождены от литературы. У межах свята адбыўся гала-канцэрт рэспубліканскага творчага конкурсу юных чытальнікаў «Жывая класіка», да перамогі, у якім некаторыя школьнікі ішлі 3 гады. Нам сказали про этот конкурс, и я так загорелась этим желанием, что решила поучаствовать, и меня все поддержали. Эмоции незабываемые. Эту поездку я запомню навсегда. Кульмінацыя свята сталі праграмы ўрачыстага адкрыцця і закрыцця 32-го дня беларускага пісьменства. Прамыя трансляцыі, у тым ліку ўручэння нацыянальнай літаратурнай прэміі на галоўнай сцэне фестывалю ладзіла творчая команда телеканала «Беларусь-3». Это только часть большой работы, которая начала проводиться в начале 90-х годов мной как историком-краеведом. Потом уже был Союз писателей, потом уже были десятки книг, но изначально все начиналось как раз с Буйнического поля. Так сложилось. Потому что с точки зрения краеведения
Это очень благодатное место. Узнагароды раздадзеныя, але гэта не нагода спыняцца, а ствараць новыя кнігі, якія чэрпаць навучаць з глыбінь жывучую ваду рукою, каб наш народ і край любіць, мудрэць і харашэць душою, як завяшчаў Валентин Таўлай. Сімвалічна, што менавіта на Гродзенскай зямлі 10 гадоў таму падчас святкавання Дня беларускага пісьменства ў Шчучыне адбылося ўпершыню падвядзення вынікаў нацыянальнай літаратурнай прэміі. Сёлета на конкурс паступіла больш за 70 заявак. Узнагароду ў намінацыі «Лепшы дэбют» атрымаў Вадзім Баравік за зборнік вершаў «Іду па Мінску». Што падштурхнула палітолага да напісання лірычнага зборніка, а таксама які ён прапануе шпацыр па сталіцы сваім чытачам у наступнай размове. Вадим Александрович, поздравляем вас. Политолог, депутат, юрист. Но это первый ваш литературный конкурс, это первая ваша книга и сразу же дебют на национальной премии. Я признателен, в первую очередь, Союзу писателей, что они решили выдвинуть мою книгу для того, чтобы участвовать в национальном конкурсе. Потому что самый престижный конкурс – наш конкурс. Потому что для меня важнее на национальном конкурсе победить, чем на каком-то международном, потому что это моя страна. Много стихов про Беларусь, много стихов про мой любимый город Минск, и поэтому, конечно, приятно на национальном конкурсе победить. И все-таки одно дело писать для себя, а другое – это представить свои творения широкой публике. Не боялись критики? Мне по своему роду деятельности приходится много общаться с людьми, выступать и в прессе, и встречаться в аудиториях, поэтому как-то у меня такого стеснения особого нет, и настороженности относительно того, как воспримут, не было никогда, потому что я писал искренне, и где-то среди знакомых, друзей моих воспринималось неплохо. Ну а то, что уже такая широкая аудитория оценила, я это вижу и в сети интернет, где-то в соцсетях подписываются, вижу, что заходит гражданам, я благодарен, потому что и действительно искренне стараюсь написать то, о чем думаю. Вы свою книгу назвали без пафоса. «Иду по Минску». Рассматривали другие названия? Там, можно сказать, такое главное для меня было стихотворение, это оно так и называется «Иду по Минску». Сейчас мы на эти стихи песню сделали, скоро будет в эфирах, я надеюсь. И, соответственно, я решил назвать эту книгу, связывая с своим любимым городом. Мне приходилось бывать в очень большом количестве стран. Я могу сказать людям, кто мало путешествовал, что они могут по праву гордиться нашим городом, потому что один из лучших городов мира, действительно, город Минск. И я здесь родился, вырос, и вот стихи вдохновлены нашими проспектами, улицами, главное, людьми. Уже сейчас скоро будет второй сборник. Уже будет оно не географическое название, но первый я решил посвятить своему любимому городу, которому предан. Случайно ли на обложке вашей книги красуются знаменитые ворота Минска? Предложили мне несколько вариантов. Издательский дом «Звезда». К слову хочу сказать, что вот я рад, что первое мое стихотворение вышло в издательском доме «Беларусь сегодня» у Дмитрия Жука. Оценку высокого мастера прошло. А книга вышла в издательском доме «Звезда». Тоже, скажем так, уважаемая крупнейшее издание Беларуси. И вот они мне предложили несколько вариантов оформления, соответственно, сборника. Там было изображено, соответственно, вот ворота Минска, проспект Независимости рядом с цирком, еще пару локаций. Мне как-то показалось, что вот ворота Минска и эстетически смотрятся неплохо, ну и как бы так символически. «Иду по Минску». Какая же прогулка ожидает читателя? Книга содержит различные произведения, там есть лирика. Там больше я в юности писал, но в принципе есть и новые произведения лирические. Есть произведения, посвященные Минску, Беларуси. Есть некоторые стихи памяти победы. Сейчас вот новый сборник будет стихи о нашей дружбе с Китаем, дружбе с Российской Федерацией. Много о природе. Беларусь вдохновляет своей красотой. Ну и, конечно, вдохновляют люди в нашей стране. Да? И поэтому где-то про отношения, про, значит, мое понимание жизни на том уровне, на котором сегодня оно у меня развилось. Да? Вот я это выражаю в стихах. Мы рады былі пазнаёміць вас самымі актуальнымі фестывалямі, спектаклямі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.